Звеняць цымбалы і гармонік. Пастаўскі раён у гэтыя выхадныя ў 34 раз стаў цэнтрам міжнароднага фестывалю народнай музыкі. На некалькі дзён райцэнтр ператварыўся ў вялікую канцэртную пляцоўку. Прыняць удзел у маштабным свяце прыехалі прадстаўнікі ўсіх рэгіёнаў Беларусі, а таксама Расіі, Казахстана, Латвіі, Грузіі. Кіраўніцтва Пастаўскага раёна і Ульянаўскага раёна Расіі падпісалі пагадненне аб сацыяльным, эканамічным, навукова-тэхнічным і культурным супрацоўніцтве. Пра ўсё падрабязней у наступным сюжэце. Свята аматараў народнай музыкі. Каб паказаць сваю творчасць, у паставы едуць за тысячы кіламетраў. Міжнародны фестываль вядомы далёка за межамі Беларусі. У яго рамках традыцыйна конкурс калектываў і выканаўцаў на народных інструментах. Хто каго. На сцэне змяняюць адзін аднаго прадстаўнікі Беларусі, Расіі, Латвіі, Грузіі, Казахстана. Выступленні ацэньвае высокапрафесійнае журы. В первую очередь профессионализм. Если это выступает ансамбль, то обязательно баланс звуковой. Очень часто нарушаются балансы, когда торчит один инструмент, других не слышно. Вот. Ну, название фестиваля «Звучат цимбалы и гармоник». Хотелось бы, конечно, чтобы больше было цимбал, больше было гармоник, потому что вообще в фестивале много и других инструментов, и это прекрасно. В искусстве нет уже языка, он все по всему подходит, поэтому очень рада наши артисты. Вчера мы выступали, народ очень нас тепло приняли. У праграме фестывалю тэатралізаванае шэсце, канцэрты беларускай і класічнай музыкі, ваенна-духавога аркестра, вучняў Пастаўскай дзіцячай школы мастацтваў імя Тызенгауза, творчая лабараторыя з удзелам заслужанага аматарскага калектыву Рэспублікі Беларусь, фальклорнага ансамбля «Паазер'е». Для жыхароў і гасцей горада выставы, дэгустацыі нацыянальных страў, агляд конкурс сельскіх падворкаў і горад майстроў, дзе народныя майстры прадставілі свае вырабы. Дарэчы, творчыя коллективы с концертами выступили у агрогородках района. И сегодня на пресс-конференции мы слышали от наших участников, именно от грузинского коллектива, насколько тепло встречали их люди в этих агрогородках, насколько люди были рады этому приезду наших гостей. Фестываль у паставах – культурная пляцоўка, што адкрывае шырокія магчымасці для міжнароднага супрацоўніцтва. Кіраўніцтва Пастаўскага раёна і Ульянаўскага раёна Расіі падпісалі пагадненне аб сацыяльным, эканамічным, навукова-тэхнічным і культурным супрацоўніцтве. Это очень важно для нас, потому что это большое количество гостей, и очень отрадно, что каждый год у нас появляется новая какая-то страна. Вот в этом году Грузия, Казахстан, два коллектива из Казахстана. Это очень и очень важно, что мы все-таки обрастаем новыми друзьями, они к нам едут, их все устраивает. Я думаю, что этот фестиваль будет жить долго и развиваться. Цымбалы і гармонік звеняць у паставах з пачатку 90-х. Фестываль даўно стаў папулярным у нашай краіне і за яе межамі, таму што адраджае культуру фальклорнай музыкі. За ўвесь час правядзення форуму тут пабывалі больш за 11 тысяч самадзейных калектываў з 23 краін свету. Ольга Шмаргун, Іван Паюченка, Александр Рындзін. Навіны Пастаўскі раён.